Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмеркаванне гэта сёння мы пачынаем с нашим гостем, палітычным аналітыкам, экспертам міжнароднай аналітычнай сеткі Research Solution Ігорем Тышкевичем. Прывітанне, спадар Ігор. Вітаю. Я пачну з таго, што заклікаю ўсіх, хто гэтага яшчэ не зрабіў, падпісацца на YouTube канал Ігора Тышкевича. Ну і безумоўна на яго сацыяльныя сеткі, да прыкладу там Telegram-канал альбо Facebook. Я вельмі уважліва заўсёды сачу за тым, што Ігор выстаўляе ў сваім YouTube канале, і учора нават з перамоткай назад пераглядаў відэо, якое ён выкладаў, ну дакладней стрым, які ён веў учора вечарам. Стрым быў найперш прысвечаны візіту Ціханаўскай у Кіев, але не толькі. Дарэчы, вот сёння таксама у сваім тэлеграм-канале Ігор размясціў досыць цікавую аналітычную такую заўвагу. Да яе мы таксама звернемся, таму калі ласка, подписывайтеся, не забывайце подписываться на YouTube канал Еврорадио, і пачынаем. Ігор, вы учора аналізуючы саму сітуацыю з запрашэннем, з прыездам Ціханаўскай у Кіев, адзначылі, што само гэта запрашэнне, сам гэты прыезд, гэта не было такое вот, ну как бы просто сустрэліся, просто вырашылі, як у Вільні Зеленскі з Ціханаўскай, просто вырашылі, а давай мы вот все ж таки арганізуем візіт, і арганізавалі праз пэўны час. Все ж таки, што гэта было как бы складнікам вялікай колькасці розных падзеяў, выказванняў, тэлефанаванняў і ўсяго іншага. То бок не ўсё так проста, і якія падзеі прывялі па выніку да гэтага візіта? Ну, пачнем з таго, што, ну, па-першае, у палітыцы, асабліва міжнароднай палітыцы, просто так в вакууме ніякая падзея не адбываецца. Ёсць нейкія акалічнасці, якія спрычыняюць альбо дзеянні пэўных асобаў, альбо падштурхоўваюць да пэўных рашэнняў. І каб, умоўна кажучы, нават калі мы берем візіт Ціханаўскай, каб ён адбыўся, нешта мусіла адбыцца навокал. І казаць, што от просто, умоўна кажучы, дарацца Святлана Ціханаўская нарэшце взялі за грудкі Зеленскага, альбо унутры Украіны у выніку карупцыйнага скандала залецеў Ермак, і все зараз памянялось. Ну, на маю думку, гэта, калі так вельмі мякка, гэта крышачку дзяцінства, вот дзесьці ўзроўня годзікаў 3. Але так, зараз Украіна вельмі рэзка падняла стаўкі, пачала падымаць стаўкі паступова з восені мінулага года. І тут першы, тое, што ляжыць на паверхні, гэта пытанне якраз такі адказнасці Рэспублікі Беларусь, пытанне, што рабіць з Беларусю пасля замарозкі вайны. Я хочу нагадаць, што у лістападзе 2025 году былі сфармаваны так званыя 28 пунктаў плана Вітхафа-Дмітрыева па замарозкі вайны в Украіне. І я вельмі раю пачытаць гэтыя планы, знайсці кароткае іх резюме в інтэрнэце лёгка. І там ёсць один план, на які, дарэчы, Расія пагадзілася. Гэта ўжо пагоджаны план у адрозненні ад лініі фронта. Што частка замарожаных расійскіх актываў в Еўропе, а менавіта сума каля $100 мільярдаў, яна паступае ў распараджэнне Злучаных Штатаў Амерыкі для праекту па аднаўленню Украіны. То бишь гэта, ну, умоўна кажучы, Расія праз Штаты такім чынам спрабуе пазбегнуць нейкіх рэпарацый, просто даючы гэта 100 мільярдаў кшталту, ну і хопіць вам. Але далей ёсць вельмі цікавы пункт, нумар 27, што сачыць за выкананнем дамоўленасцяў, у тым ліку і аднаўленнем, будзе Рада міру на чале з Трампам. І вот тут давайте паглядзім, ці ёсць Беларусь у Радзе міру. Ну, запрашэння мае, да. Да. Не, так ёсць, на сайце ёсць. Афіцыйна гэта чале з Рады міру. А цяпер маем вельмі непрыемную для Украіны сітуацыю. Допустим, вот заўтра дамовіліся пра замарозку. І гэты пункт узгоджаны. Гэта азначае, што Александр Лукашенко со сваім атачэннем заязджае, скажем так, на плячах Трампа на украінскі рынок. І выставіць нейкія прэтэнзіі, як да Рэспублікі Беларусь, якая саўдзельнік агрэсіі, тэарэтычна можна, а да удзельніка Рады міру, якая займаецца аднаўленнем Украіны,
пад патранажам ЗША. Вось тут ужо складана. І пытанне нейкай, скажем так, адказнасці афіцыйнага Менску, яно тады здымаецца з парадку дня ад слова зусім. І для Украіны гэта крайне бяспечная сітуацыя, таму што выхад тады для Кіева толькі адзін, гэта адмаўляцца падпісваць мірнае пагадненне з-за таго, што ёсць Лукашенка, у выпадку, калі будуць даціскаць, альбо выходзіць з мірнага пагаднення, калі яно падпісана. Ну зараз пакуль што перамовы ідуць, але гэта першая вельмі важная небяспека, якая ёсць для украінскага боку. А другое, тут я раю паглядзець на актыўнасць Польшы, калі пачаўся амерыканскі трэк. Давайте узгадаем, вот отмотаем 10, ну, не год, а 10-14 месяцев назад, вот пачынаецца амерыканскі трэк, і раптам з польскага боку пачынаецца вельмі рэзкая актывізацыя і падняццё ставак на беларускім накірунку. Актыўна гаварылі пра рэальную падрыхтоўку атакі на Сувалскі карыдор. Гэта было у канцы зімы, пачатку весны 25-го году, пра вайсковую небяспеку, пра новую хвалю міграцыйнага крызіса, хаця колькасць мігрантаў тады крышку змяншалася, але была яшчэ досыць вялікай. І пасля закрыццё транзіту. Фактычна, што зрабіла Варшава? Яна падняла стаўкі ў камунікацыі з афіцыйным Менскам на фоне развіцця амерыканскага трэку. Так прыцягнула дзесьці кітайскі інтарэс, іншы, але сёння фактычна ёсць хай не публічны, але польскі трэк, у выніку якога вырашаюцца пытанні. Так ён звязаны з амерыканскім, не цалкам аўтаномны, але ён ёсць. Міграцыйная крыза скончылась, новыя памежныя пераходы адкрыліся, развіццё транзіту абмяркоўваецца, мана ўзнікалі вот проста гандлю. Зрэштаю, Анджэй Пачобут на волі з правам вярнуцца ў Беларусь, дакладна з магчымасцю вярнуцца ў Беларусь, таму што дакументы ў яго ёсць. Атрымліваецца, што праз падвышэнне ставак Польша згуляла ў любімую гульню Пуціна, часткова Лукашэнкі, тое, што пачынаў свой час таварыш Грамыка, быў такі міністр замежных спраў. Дээскалацыя праз эскалацыю. Фактычна палякі паднялі стаўкі, гаворачы пра вайскоў, пра іншыя пагрозы, і дамагліся свайго. Менск адрэагаваў, Менск пайшоў на папятую. Што робіць Украіна? Цяпер давайте паглядзім. З'яўляецца гэты план, пачынаюць яго узгадняць, Украіна пачынае паступова падымаць стаўкі на беларускім накірунку. Весна гэтага года. Такое ўражанне, як быццам у польскі канспект. То есть Украіна пачынае казаць пра вайсковую пагрозу. Далей наступным крокам мусіла быць палітычная, скажем так, палітычны сігнал. Вуаля! Святлана Ціхановская ў Киеве. Далей будзе яшчэ 10 месяц-паўтары падняццё ставак палітычных яшчэ болей. Гэта з аднаго боку. З другого боку, выключна самі украінскія інтарэсы тут і сам украінскі трэк з пункту гледжання вот якраз таки вайсковага. У 22-м годзе Украіна не мела чым адказаць Беларусі у выпадку новых абстрэлаў. Зараз, прашу прабачэння, мае. У 22-м годзе можна таксама ўзгадаць восень, калі Лукашенко таксама вельмі хацеў пагаварыць з Украінай, калі ў Расіі пачало ўсё не складацца. Зараз мы маем сітуацыю, ну, у Расіі таксама не надта добра складаецца, то абсожванне 5-3 у рахунку, скажем так, запальнога такого матчу з Перм'ю. Вось, таму праблемы ёсць. Адпаведна, у аднаго асобна ўзятага беларуса, калі у твайго патрона ў Маскве ёсць праблемы, ну, заўсёды хочацца знайсці кагосьці альтэрнатыўнага і з некім замірыцца, на каго раней брахаў. Вось, і маем жаданне з Менску. Да рэчы, вот те ж самае словы Лукашэнкі, які пераўтварыліся ў жарт Зеленскага пра то, што гатовы прыехаць у Кіев. Гэта фактычна сігнал, што давайте пагаворым. Наступнае пытанне. Поствайна, допустим, не без плана Трампа. І так, маем амерыканскі трэк перамоўны. Будзем мець варшаўскі, які будзе развівацца, будзем мець літоўскі трэк. Званок Макрона, дзе таксама з аднаго боку заява, што не пра наступствы яшчэ большага ўключэння ў вайну, але з другого боку давайте паглядзім на апошні абзац. Заклікаем аднавіць дыялог з Еўрапейскім Саюзам. Цалкам, можа быць, будзе еўрапейскі трэк. І тут вяртаемся да сітуацыі в Украіне. Окей, калі дамаўляюцца пра нешта з Лукашэнкам, Варшава, Вашынгтон, магчыма, Вільня, магчыма, Париж альбо Брюссель, то такія рамкі таксама могуць быць навязаныя Кіеву просто, ну, таму, што партнеры так сказалі. І варыянтаў
сказаць не у Киева будзе ўкрай мала. Таму што калі, напрыклад, ёсць і з'яўляюцца еўрапейскія трэкі, я хочу нагадаць бюджэт Украіны на 26 год, расходную частку, дзе ў законе пра бюджэт закладзена, што палова выдаткаў дзяржаўнага бюджэта гэта дапамога ад краіны Еўрапейскага Саюза. Прошу прабачэння, палова. І як гэта працуе? Ну, тыповейшы прыклад нафтаправод «Дружба». Транзіт расійскай нафты у Венгрыю і Славаччыну. Так, пасля удараў, пасля пэўных канфліктаў, але пасля пажадання еўрапейскіх краінаў транзіт адноўлены. І Украіна не хоча апынуцца ў такой жа самай сітуацыі датычна беларускага накірунку ў агуле інжынераў. Таму так, падвышэнне ставак зараз ёсць. З іншага боку, нельга адмаўляць высілкаў атачэння Святланы Ціханаўскай, які зрабілі вельмі шмат, каб гэты візіт адбыўся. Гэта рэальна так. І гэта для іх зараз ёсць пэўным вакном магчымасцю. Палітычным, таму што пазіцыі у, скажем так, кантактах з тымі самымі еўрапейскімі палітычнымі групамі, адна справа, калі ёсць Святлана Ціханаўская, другая, калі ёсць Святлана Ціханаўская, якая супрацоўнічае з Владзімірам Зеленскім. Пасыл дыяспары і беларусам, якія ўнутры, якіх крышачку трыгерыць пытанне расійска-украінскай вайны, што вось Святлана Ціханаўская зараз адназначна прадэманстравала, што яна на баку Украіны, што Украіна гэта прыняла. Таму гэта ўнутрыпалітычна на сваю мэтавую групу, гэта вельмі важна. Трэцяе, давайце не будзем, што называецца, хаваць вочкі, гэта пытанне фінансаў. Таму што абмяркоўвалась тэма змяншэння фінансавання з боку еўрапейскіх грантадаючых структураў. Умоўна кажучы, беларуская праграма звужаецца. А беларуска-украінская грантавая праграма гэта новы бюджэтны накірунак, які не ўваходзіць ні ў украінскую, ні ў беларускую. І гэта таксама, сярод іншых, гэта проста сродкі на існаванне, ну, допустим, на 27 год. Ігор, удакладненне, вы у сваім відэо звярнулі ўвагу на тое, што нягледзячы на высокі ўзровень сустрэчы Ціханаўская з Зеленскім, у той же самы час Зеленскі не прымаў яе у сваім кабінеце працоўным на Банкавай, а ў іншым месцы у музеі, здаецца, да, другой сусветнай. Не, пытанне ще фармат. Адна справа, калі прызначана асобная сустрэча, прыязджае нейкая дэлегацыя, і пратакольная сустрэча ў офісе прэзідэнта. Гэта не абавязкова кабінет Зеленскага, просто пратакольная сустрэча. А другая справа, калі праходзіць кангрэс мясцовага самакіравання, дзе мае выступаць Зеленскі. Яшчэ раз, кангрэс прадстаўнікоў мясцовага самакіравання Украіны. На гэты кангрэс запрашаецца Святлана Ціханаўская, як пачесны госць, як удзельнік кангрэса прадстаўнікоў мясцовага самакіравання. Да яе звяртаецца прэзідэнт Украіны, з ёй праводзіць сустрэчу. Паўгадзіны, гадзіна, гэта ўжо не так важна. Так же сама, як ён пасля гадзіну праводзіць сустрэчу з прадстаўніком Херсонскай обласці, так же сама, як з прадстаўніком Львоўскай обласці. Толькі гэта замежны госць. Гэта вот такія маленькія тонкасці пратакола, гэта не азначае прыніжэнне, гэта ні ў якім разе. Гэта азначае проста, што станам на сёння украінскі бок ён яшчэ не робіць масткі для пэўных будучых кантактаў з афіцыйным Мінскам. Зноў-такі па прыкладзе Польшчы. Гэта не азначае таксама, што кінуць Святлану Ціханаўскую. Не. Калі ўжо сказана, адносіны будуць развівацца. Так же сама, як і Польшча не адмаўляецца ад падтрымкі беларускай дэмакратычных сіл, які ёсць на яе тэрыторыі. Але пэўны вот такі, вот, як бы сказаць, кропкі, Кіеў пакуль не пераходзіць пэўныя межы. Таму так, гэта падвышэнне ставак, гэта пасыл, і гэта сярод іншага такі пасыл Лукашенко, што окей, калі ты будзеш неразумным, наступны візіт будзе на вышэйшым, на больш высокім узроўні. Калі ты будзеш неразумным, наступныя крокі будуць больш жорсткімі. І фактычна Кіеў, калі будуць аднаўляцца такія кансультацыі па рэжыму суіснавання, Кіеў, як і Варшава раней, ён хоча ўвайсці ў гэты працэс з моцных пазіцый. Каб не грукацца ў дзверы Лукашенка, то сидзеў у кабінеце, думаў, падыме ён слухаўку ці не. А каб з Мінску хацелі з табой паразмаўляць. Гэта розныя стартавыя пазіцыі.
Ну так, вось бачите, с одного с погляду, с одного дакладней ракурса, вось гэтыя такія вось подачи, такая сустрэча ў такім фармаце. З другого вы таксама адзначылі, что у тым же самым той же самы звонок, дакладней з места звонка Макрона Мінску, ён не быў апублікаваны на афіцыйным сайце прэзідэнта Францыі. Гэта там перадалі праз крыніцы блізкія да адміністрацыі Макрона. То бок, а гэта таксама вот у тым же самым ключы, што і сітуацыя Зеленская Ціхановская? Пакуль што просто нема трэку, ёсць звонок. Прычым, калі мы гаворым пра звонок Макрону, таксама трэба зважаць на две рэчы. Першы, непасрэдна Беларусь. Тое, што мы бачылі. А другое, гэта заява Макрона двухтыднёвай даўнасці, што давядзецца кантачыць з Пуціным. Што нельга пакідаць трэк перамоваў з Расіяй толькі на Вашынгтон. І просто званіць Пуціну для еўрапейскіх лідараў гэта не выходзіць. Давайте узгадаем таксама, што некаторыя паведамленні, я не кажу, што там Лукашенко быў там суперважным пасярэднікам, але некаторыя паведамленні ад амерыканскага боку дадатковыя Лукашенко даносіў да Пуціна. І гэта таксама выкарыстанне пэўнай ролі пасярэдніка. Калі гэта так, тады Лукашенко выгадна, скажем так, прадаў свой функцыянал. Ён становіцца патрэбным. І калі гэта так, ён будзе рабіць все магчыма, каб і надалей быць патрэбным. Таму што для яго гэта залог увахода у той самай кансультацыі, у нейкія размовы таксама з нармальных пазіцый, не з пазіцый пабітага сабакі. Таму тут таксама у званку Макрону ёсць два складніка. І тое, што не была апублікаваная афіцыйная стэнаграма альбо афіцыйны прэс-рэліз, скажем так, у поўным з пералікам тэмаў, гэта таксама сведчыць, што не толькі беларуская тэма. Ўсё ж таки можна казаць, што нарэшце, ну ці скажем так, Кіеў вызначыўся, з кім ён будзе весці размову, ну у такім вот прынамсі фармаце, як сёння, як на дадзены момант, з беларускіх дэмакратычных сілаў, што гэта вось Ціхановская офіс, ці ўсё ж таки не, ці магчымы кантакты і па іншых накірунках? Ну, берем нават унутры Украіны. Ёсць адраджэнне беларускай спільноты, так званай беларускай супольнасці. Гэта праца, у тым ліку этнічных беларусаў, праца беларусаў, якія прыехалі в Украіну. Той же сам Алексей Францкевич, як лідар, у першую чаргу з этнічнымі беларусамі, якія маюць грамадзянства Украіны, з нацыянальнай меншасцю. Іх таксама прымаюць. Яны ідуць паралельным трэкам, таксама прымаюць. Гэтыя людзі спрабуюць актыўна кантактаваць з часткай, у тым ліку беларускіх добраахвотнікаў і ветэранаў, якія, ну, назовем так, не надта добра ставяцца да Святланы Георгіевны Ціхановскай. Кідаць гэта накірунак, казаць, ребята, вы не патрэбны, все, вы адпрацавалі, ніхто не будзе. І гэтая група зараз, калі яшчэ год таму яна была невялікая, зараз гэтая група досыць, ну, прынамсі, публічная, яна досыць уплывовая. Таму ёсць офіс, то бишь нават ёсць розныя ідэі, той же самы рух Каліноўцы, што на аснове палка Каліноўска спроба стварыць грамадска-палітычны рух. Арганізацыю, наколькі разумею, яны зарэгістравалі, зараз ідзе далейшае развіццё. Гэта трэці накірунак. І дазволіць сабе казаць, што шаноўныя ветэраны, байцы, які ваююць на баку Украіны, мы з вами зараз кантачыць не будзем, мы будзем кантачыць з Святланай Ціхановскай, яна будзе даносіць вам, пра што мы дамовіліся. Украінскія палітыкі таксама не могуць дазволіць себе сказаць. І не будуць гэтага рабіць. Таму нават в Украіне, унутры Украіны, ёсць, умоўна кажучы, дзве групы, які, ну, скажем так, інстытуцыйна ўжо ўвайшлі, трэця на стадыі стварэння. Гэта можа падабацца, камусь не падабацца, але украінскія ўлады будуць кантачыць з усімя трымя. Іншая справа, чаго дамаглася Святлана Ціхановская сваім прыездам, што калі раней можна было сказаць, што вот мы арендуем офіс, гэта будзе наша прадстаўніцтва, але гэта была б звычайная грамадская арганізацыя. Адна з дзесяткаў ці не сотен тысяч в Украіне. Зараз гэта фактычна, ну, як бы сказаць, взяли свой сегмент. Што гэта структура, за якой будуць кантачыць. Гэта не азначае манаполізацыі поля. Гэта азначае афіцыйна, інстытуцыйна ўвайшлі на гэтае поле.
Гэта таксама можна лічыць поспех. Вы ведаеце, як працуе украінская там і это бюрократычная машына і ўсё астатняе там і палітычная машына. Ціхановская падчас сустрэчы з Зеленскім, ну прынамсі так паведамляецца, агучыла тыя праблемы, якія ёсць у беларусаў ва ўкраіне з той же самай легалізацыяй, там дакументамі добраахвотнікаў, банкамскімі рахункамі і гэтак далей пералічваць не будзем. Зеленскі кажуць, што адразу там даваў даручэнні, хтосьці хто яго суправаджаў, што возьмите на контроль, давайте вырашым гэта пытанне і гэтак далей. Ці можна разлічваць, што сапраўды пасля гэтага размовы, пасля гэтых атрыманых даручэнняў гэтыя пытанні будуць вырашацца? Ну, любые размовы, любое нагадванне, яно ідзе толькі ў плюс. Казаць, што да прыезда Святланы Ціхановскай нічога не рабілася, таксама не варта. Таму што падрыхтаваны і законапраект, які ёсць в Радзе, рыхтуецца пастаянна нарматыўка по ўдасканаленню, ідзе перапіска. Просто тут зноў-такі беда, як і большасці беларускіх арганізацый. Калі ёсць вот зараз, я назовем так, 3 групы. Кожная з гэтых групаў ідзе сваім шляхам. Кажуць пра адно і то ж, вельмі часта густа іх бачні, іх канцэпцыі, прапановы супадаюць. І ў дадзеным выпадку я вельмі спадзяюся, што канцэпцыя, вот калі браць менавіта схему, як гэта будзе працаваць, таго, што прывезла Святлана Ціхановская, што гэта супадае альбо блізка з тым, што іншыя групы ўжо прасунулі адпаведна міністэрства ветэранаў, міністэрства сацыяльнай палітыкі, Верховную Раду. Што не будзе канфлікта канцэпцый. Таму што калі гэта ідзе у адным рэчышчы вельмі блізка вот па механіцы, як гэта мае працаваць, тады гэта толькі ў плюс, гэта паскарае працэс. Калі гэта з'яўляецца, вот ёсць адно, ёсць альтэрнатыўна, тады гэта можа замарудзіць працэс. Пры тым, што разуменне украінскага боку, што гэта трэба вырашаць, зараз ёсць таксама пытанне часу і моманту. Таму што Украіна, асабліва ў рэформе арміі, яна зараз ужо прынята рашэнне, яна будзе ставіць у тым ліку на прыцягненне грамадзянаў іншых краін з магчымасцю ім праз службу застацца ў Украіне і атрымаць грамадзянства, ну, умоўна кажучы, аналаг французскага замежнага рэгіёну. Толькі ў іншым фармаце. Гэта рэформа практычна, там і грашовая, міграцыйная, все іншае. У практычным вымярэнні пачынаецца з чэрвеня. Там будзе 3 этапы гэтай рэформы. І, адпаведна, для Украіны беларусы, як людзі, якія могуць прыехаць, яна таксама важна. І таму тут вось гэта актыўнасць, так яна наклалася на прынятыя або прымаемыя рашэнні ўнутры самой Украіны. Гэта таксама пытанне пра час, калі ты спрабуеш націснуць на вырашэнне сваіх пытанняў. Так, гэта ўдалы час. Ігор, вы ўжо і сёння і учора ў сваім відэо некалькі разоў адзначалі, што ўсё ж таки трэба аддаць належнае, і атачэнне Святланы Ціхановскай зрабіла вельмі шмат для арганізацыі гэтага візіту, для насычанасці і гэтак далей. То бок гэта плюсы. А якія вы заўважылі мінусы? Што не так было зроблена? Якія былі памылкі? Таму што зараз я чытаю у сацыяльных сетках, розныя ёсць выказванні і з украінскага боку, ад добраахвотнікаў, у тым ліку і гэтак далей. Вашы заўвагі ёсць? Ну, пытанне такое, што так, вот частка добраахвотнікаў, яшчэ раз, што я думаю, што для атачэння Святланы Ціхановскай не секрэт, што стаўленне да іх, асабліва сярод украінскіх добраахвотнікаў, ну, вельмі спецыфічна, назовем гэта так. Вось, ёсць тыя, якія з гатоўнасцю ідуць на супрацоўніцтва, ёсць тыя, якія свядома дыстанцыююцца. Я не магу судзіць, ці былі спробы на гарызантальным узроўні паразмаўляць з гэтымі людзьмі, проста хаця б нейкім чынам, хоць онлайн сабрацца і узгадніць, ну, прынамсі, тэзы вот, па той самой легалізацыі, калі ты збіраешся займацца сацыялкай. Што ўжо зроблена, што мы будзем рабіць? Хаця б у такім фармаце. Калі гэтага не было зроблена, гэта адназначны правал. Таму што ў такім выпадку, нават калі тэзы супадаюць, ты сваёй актыўнасцю, іншыя могуць успрыняць, што гэта уваход у гэтую тэму, гэта як уваход слана ў пасудную лаўку. Яшчэ раз, я не кажу, што гэта так, што могуць так успрыняць. І калі не было камунікацыі беларусаў з беларусамі, то гэта у такім выпадку гэта, ну, скажем так, рэальна вельмі моцны мінус.
З гледзяшча, скажем так, падрыхтаваных дакументаў дамоўленасць, тут і судзіць не буду, я не ёсць удзельнікам гэтага працэса, таму што тут кожны бок мае свае інтарэсы. Адпаведна, казаць паспяховы ці непаспяховы, гэта умоўна кажучы, калі ты напрацаваў, допустим, там 7-8 дакументаў альбо 7-8 канцэпцый супрацоўніцтва, з іх была прынята адна, тады можа казаць, што ты праваліўся. Вот, але паколькі я не валодаю інфармацыяй, што адбывалася ўнутры, вось гэту частку ацэньваць я не буду. З гледзяшча публічнасці, ну пакуль што да, вот таких вот падпісаных дакументаў, апроч там нейкіх супольных заяваў на прэс-канферэнцыі, не было. Я не ведаю, ці яны планаваліся, калі планаваліся, тады гэта не атрымалася. Калі не планавалася, тады супольная заява гэта вышэйшае дасягненне, якого хацелі атрымаць. Таксама тут пытанне яшчэ раз, што хацелі атрымаць. Па тым, што, скажем так, той же самы офіс адкрылі яго інстытуцыйна, умоўна кажучы, вялі ў палітычнае поле, да, гэта ёсць, гэта спрацавала. Ну, сапраўды, можа быць, такая палітычна-сімвалічны пакуль што першы візіт, паглядзім, як яно далей будзе. Я хацеў бы, Ігор, яшчэ некалькі тэмаў закрануць. Першае, вы ўсё ж такі адзначылі украінскі інтарэс, які вот гульня такая геапалітычная, адзначылі, як хоча згуляць, можа пачаць гульню Францыя праз званок Макрона, узгадалі Польшчу, якая таксама вядзе свой трэк, але ў сваім відэо вы ўзгадывалі і Нямецчыну. Ёсць гэты трэк? Гэты трэк, он зараз зараджаецца. Давайте, вот тут вельмі проста. І гэты трэк, он будзе вельмі можа быць, што у выпадку ці транзіта, ці нейкай змены беларускай палітыцы, он будзе уплываць на ўнутрыбеларускі працэс, он вельмі небяспечны, дарэчы, для офіса Светланы Ціханаўскай. Пачынаецца з таго, што Лукашенко выпускае практычна ўсё ядро групы Віктара Бабарыкі. Палітычная група, все ядро якой было, ну там за выняткам некалькіх людзей, яно было за кратамі, і всіх іх раптам выпускаюць. Пры гэтым група Бабарыкі папярэднія гады яна не губляла, пры тым, што лідары за кратамі, яна не губляла гарызантальных сувязяў унутры. Людзі выязджаюць у Нямецчыну. Зборка самой групы вакол лідараў адбываецца вельмі хутка. Ну, паглядзіце, калі ласка, з якой хуткасцю. Бабарыка адразу не спрабуе уварвацца ў беларускі палітыку сам. Але давайте паглядзім нават змену стаўлення. Вот тут гэта таксама пэўна псіхалагічна ўнутры самога офіса Светланы Ціханаўскай. Я вельмі раджу паглядзець яе тэлеграм-канал, і от калі Светлана Ціханаўская сустракаецца з нейкімі беларускімі, скажем так, структурамі альбо арганізацыямі, Светлана Ціханаўская сустрэлася з беларусамі Падляшша, Светлана Ціханаўская сустрэлася з беларускімі арганізацыямі Варшавы, там і так далей. І тут раптам Светлана Ціханаўская правяла афіцыйную сустрэчу з Віктарам Бабарыкам. Яе прэс-служба афіцыйнай сустрэчы называла толькі дыпламатычнай. Чалавек пазіцыянуе сябе як самастойны гулец, асобны, па-за ўсімі гэтымі разборкамі там з каардынацыйнай рады, з офісам, з кабінецікамі, з усім астатнім. Першае. Другое, тэзы. Ну, тут асноўным, скажем так, прамоцыяй, асноўным прамоцыяй сёння з'яўляецца Марія Калеснік. Апошняя заява на канферэнцыі. Заявы пра кантакты з Лукашэнкам і так далей. Фактычна ёсць пасыл ад гэтай групы, што мы гатовыя размаўляць з вами. І яшчэ раз, група знаходіцца, Нямецчына ўсіх прыняла, група знаходіцца ў Нямецчыне, іх актыўнасць ідзе часткова таксама за нямецкія грошы. Цяпер мадэлюем сітуацыю, што Мінску патрэбен круглы стол, умоўна кажучы, з нейкай апазіцыі, ну, каб легітымізаваць нейкія палітычныя змены. Альбо паказаць, што мы гатовы гаварыць даже з сваімі врагамі палітычнымі. Клікаць Ціханаўскую неяк Лукашэнку не з рукі. А паклікаць Бабарыку. Для Москвы нормально, для Нямецчыны нормально, для яго бяспечна. Зноў-такі узгадуем Калесніка, што мы не воевалі супраць Лукашэнкі. Вуаля! А на камеру, вот, з гледзяшча еўрапейскіх палітыкаў, з гледзяшча таго, як гэта адбываецца, окей, чалавек, які быў тваім апанентам, тваім палітычным ворагам, якого ты пасадзіў за краты, сёння ён сеў з табой за стол перамоваў.
І гэта перабівае карцінку. Комфортны собеседнік, ты комфортна дамаўляешься, і ты выходзіш з ізаляцыі. Таму гэтая група якраз такі, вот чаму я казаў, вот, напрыклад, у сваім стрыме я казаў, што пачынаецца зараз вельмі гарачы палітычны сезон і ў Беларусі вакол Беларусі. Вот станаўленне гэтай групы, каб паспець за працэсамі, оно мусіць адбыцца, умоўна кажучы, канчаткова да верасня. І яно будзе. І гэта будзе спроба стварыць, скажем так, пэўную палітычную альтэрнатыву ў апазіцыйным полі без прамога ўваходжання ў канфлікт з офісам Святланы Ціханаўскай. Але палітычна, каб будзе выразна, дэманстрацыйна дыстанцыяватыся ад цяперашняй інфраструктуры, цяперашняй сістэмы беларускай дэмакратычных сіл в экзілі. Ну так, тым больш, што такое інфармацыйнае суправаджэнне, скажем так, росту ці там узмацненню гэтых сіл, яно таксама набірае моц, не далей. Давай так, я ж казаў, што група збіраецца вельмі хутка, узгадуем 20-й год. І значная частка тады топавых беларускіх выданняў, гэта былі выданні, якія працавалі, ну, дэ-факта інфармацыйна на Віктара Бабарыку. Ключевые журналисты никуда не зникли. Сувязі нікуды не зніклі. Таму з пункту гледжання медыйнасці, так, эта група вельмі хутка расце такой цвёрдай падтрымкай. Гэта не азначае, скажем так, што будзе вот такая аднастайная прапаганда, гэта будзе інфармацыя пра апазіцыйныя рухі і дзеянні з яўным ухілам у адзін бок. У бок адной групы. Вот яна абзавядзецца цвёрдай падтрымкай, ну, прынамсі, 3-4 топовых беларускіх дэмакратычных медыа, да. Ну так, нам будуць... І чым далей, гэта будзе просто выразна бачна, таму што досведу працы, назовем так, з джинсой у беларускіх журналістаў, пры ўсёй павазе да іх, або, можа быць, якраз такі на шчасце, значна меней, чым у журналістаў іншых краінаў, якія прайшлі праз гэта. Таму тое, што трычаць вушы, гэта будзе бачна адразу, і гэта будзе заўважна. Ну так, нам будуць расказваць про тое, што пазіцыя непрымірымых, непрымірымых ужо, вот я тут читаю просто у двукосі, якая базуецца на ціску, там, санкцыях, там, і гэтак далей, яна 32 гады так і не прывяла да істотных вынікаў, але калі ёсць усё ж такі іншы вынік, які адпавядае адэкватная бягучаму стану. Вот, ну, да прыкладу, заявы Калеснікавай. Вось яны адпавядаюць, это прымірымыя, которые вот адпавядаюць бягучаму стану. Але пра іншае, Ігор, часу не так шмат, я бачу, і ты на гадзіннік паглядаеш. Я хацеў бы закрануць тэму сённяшняга твайго допісу, які тычыцца верагоднасці, там, пагрозы атакі з боку Беларусі на Украіну. Наколькі яна вялікая? Ну, станам на сёння украй малая. Таму што мабілізацыйнай падрыхтоўкі як таковой вялікай менавіта для атакі не вядзецца. Працягваецца разгартацца так званае паўднёвае аператыўнае камандаванне. Гэта тых, хто не ведае, у Беларусі традыцыйна было заходні, паўночна-заходні аператыўнае камандаванне збройных сіл. Гэта, ну, такія структуры кіравання. У 22 годзе стварылі новую, прычым стварылі новае аператыўнае камандаванне без перадачы частак з іншых рэгіёнаў. Гэта азначае, што часткі фармуюцца. І з аднаго боку, натуральна, гэта актыўнасць фармавання брыгады сіл спецыяльных аперацый пад Гомляй, фармаванне асобнага артылерыйскага палка, для якога ўжо збудаваны казармы, ракетна-артылерыйскага, прашу прабачэння. Фарміраванне яшчэ некалькі частак, гэта можа натуральна ўспрымацца як некая вайсковая пагроза. Але згледзячы стварэння ударнай групіроўкі, не. Гэта нават блізка не падобна. Згледзячы правядзення, скажем так, мабілізацыі масавай Беларусі для разгартання арміі, пакуль што таксама не, таму што все размовы Лукашэнкі пра точечную мобілізацыю, ну, таму што, мякка кажучы, селі ў калюжыну з праверкай боегатоўнасці, ну, прынамсі, па 3 бригадах. То бишь, не просто гэта пайшло крышку не по плану, гэта просто вот конкретно абгадзіліся. Адпаведна, гэтыя бедныя брыгады зараз будуць якія, гэта будзе бачна вот якраз такі зборамі так званых партызанаў на працягу гэтага і першай паловы наступнага года. Іх зараз будуць гэтым кашмарыць. Вось, таму
казаць пра гатоўнасць не. Гэты пост там фактычна на разлічную першую чаргу не на беларускую аўдыторыю, а на тых, хто якраз таки спрабуе панікаваць. Сутнасць такая, што і ёсць яшчэ одна цікавая акалічнасць, гэта пэўна такая прававая калізія, якая стварылася ў Беларусі. Таму што упершыню у 22 годзе ў канстытуцыю ввялі норму, што прэзідэнт можа быць зняты з пасады за грубае парушэнне канстытуцыі. Таму што раней было як? За цяжкое злачынства. Але гэта вельмі хітрая норма, таму што ці асоба вінна ў злачынстве вырашае суд і толькі суд. Прэзідэнта судзіць нельга. Але прэзідэнта можна зняць за цяжкое злачынства. Вот як? Норма ёсць, а як прымяняцца? Гэта вельмі цікава была такая пастраховачка, вельмі прикольная. А зараз просто за грубое парушэнне Канстытуцыі. І от пытанне, што у артыкуле, калі здымалі статус пра нейтральнасць Беларусі, у 18-м, калі не помыляюсь, артыкуле прописали, что Республика Беларусь исключает агрессию с своей территории в отношении третьих государств. Гэта одна з нешматлікіх нормаў прямога дзеяння ў Канстытуцыі. Калі вот умоўна кажучы, Беларусь, агрэсія нельга. Кропка. І тут подвойнага чытання, як бы так, мінімум. Другі складнік, што адпаведна адправіць войскі кудысь за мяжу можна рашэннем Всебеларускага народнага сходу. Зноў-такі, новыя змены заканадаўства, якое вырашае для міратворчых місій альбо калектыўнай бяспецы прымае рашэнне аб адпраўкі войскаў альбо дае дазвол на адпраўку войскаў за межы Рэспублікі Беларусь. Адпаведна, калі няма такога рашэння, калі няма іншых рашэнняў і ёсць спроба актывізацыі альбо некага нападу, то гэта такая сабе пастка альбо акно магчымасцяў для палацавага перавароту. Яно, в прынцыпе, адкрытае ўжо з лета 22 года, калі уступіла в сілу Канстытуцыі 22 года. Таму што пасля гэтага было некалькі абстрэлаў з тэрыторыі Беларусі і Украіны, калі залеталі расійскія, скажем так, самалёты. Але тоже старое могуць не ўзгадаць. А вот новае, асабліва ў выпадку пасля венесуэльскага кейса, гэта ўжо цікавы расклад, таму што гэта магчымасць для правядзення палацавага перавароту сіламі альбо бліжэйшых атачэння Лукашенка, альбо тоже сам Масквы. Прычым гэта будзе не як пераварот, а гэта будзе як абарона канстытуцыйнага ладу. Таму што прэзідэнт аддаў приказ, который грубо нарушает Конституцию. Ось. І вось гэта вельмі цікавая рэч, таму што я думаю, што пераносам пункта пра, скажем так, пазбаўленне прэзідэнта паўнамоцтва на Всебеларускі народны сход хацелі падстрахавацца, але у эфире Еўрараду не раз уже говорили про деградацию выканаўцаў у адміністрацыі, у вертыкалі Лукашенко. Вось гэта деградация, она и выстреливает в самых нечаканных моментах. Потому что, зноў-таки, хотели как лучше, получилось как всегда. Вот, не побачили, вот, разумеешь, и сами по себе вот такую ямку вырыли, докладе под своего шефа. Вось, і адпаведна, у дадзеным выпадку, гэта альбо магчымасць для гульні Масквы, альбо магчымасць для унутранага палацавага перавароціка, альбо магчымасць, прычым унутры палацавага перавароціка магчыма зноў-такі у нейкай аналогіі з кейсам Венесуэлы, які не на жарт напалохаў Лукашенку. Пры умове, калі знешнія партнеры прадэманструюць частцы беларускай номенклатуры, што, хлопцы, у выпадку, калі адзін асобна ўзяты беларус паедзе кудысьці, не ведаю, будзе сидзець да раздак, да скону жыцця, альбо паедзе ў Эміраты, то у вас будзе падтрымка такая. І вот тады кейс Венесуэлы, скажем так, верагодна, прычым не абавязкова верталёты, гэта все зробяць самі, свае. І вот якраз такі гэта адна з прычын, чаму Лукашенко будзе украй баяцца аддаваць такія загады. Тут і сацыялогія, а з другого боку, самі пад сябе ямку выкапалі, і тут можа быць не столькі пытанне насельніцтва, колькі пытанне тых, з кім ён бульбу сажае, косіць траву і так далей.
Так, шмат пытанняў, Ігор, застаецца ўсё одно да цябе, але на завяршэнне такое актуальнае. Зеленскі звярнуўся да Трампа і Кангрэса з просьбай, ну, как бы даць ракеты, таму што ёсць праблема і недахоп. І тут вось пыталіся акурат такі у нас у чаціку, прыгадваючы ліст, які быў дасланы кіраўніцтву Літвы, Украіны і Польшчы наконт беларускага калія, яго транзіту. На жаль, гэта верагоднасць разблокіроўкі транзіту нават падчас войны, а амерыканцам, на жаль, застаецца рэальнай. І То бок варыянт, мы дадзім ракеты, калі вы разблакуеце. Мы дазволім прадаваць ракеты, таму што Трамп думае пра прыбытак, а не пра каштоўнасць. І ракеты для пэтрыётаў вельмі даўно партнеры Украіны Украіна купляюць, а не атрымліваюць. Гэта таксама трэба разумець. Пытанне, што яны зараз дэфіцыце. В Европе, ну, ёсць крытычна нізкі боекамплект, просто ўжо астатні ніхто аддаваць Украіне не будзе. Сваё неба таксама трэба абараняць. На складах у ЗША пэўная колькасць ёсць і тэарэтычна купіць гэта можна. Але улічваючы, колькі патрацілі у Персійскім заліве, Злучаныя Штаты Амерыкі зараз таксама не спяшаюць гэта прадаваць. Гэта, дарэчы, тое, чаму, вот, калі паглядзець характар апошняй атакі Расійскай Федэрацыі на Кіеў. Вот фактычна, калі комплексы былі зараджаныя, і калі комплексы адстралялись, вот, першых хваль балістыкі збілі, а далей уже не было чым. І вот калі глядзець вот, па колькасці, допустим, выбухаў у небе, колькі збівалі, нават візуальна ты людзі, што назіралі, вот першая хваля, яна была збітая. Да покуль ёсць ракеты. А калі ў цябе няма ракет, то няма чым. І менавіта таму было 3 хвалі балістыкі, менавіта таму Расія такім чынам спрабавала і хутка перазаряджалі комплекс, каб проста украінцы не паспелі правесці сваю перазарядку. І варыянт, калі, умоўна кажучы, Злучаныя Штаты Амерыкі будуць даціскаць, што окей, давайте так, вы транзіт, а мы вам прадаем ракеты. На жаль, ён верагодны. Гэта вельмі вялікая небяспека, у тым ліку, і гэта вельмі вялікая небяспека для унутрыукраінскага і палітычнага ландшафту, і гэта вельмі небяспечны, скажем так, кейс, згледзячы якраз такі магчымасці разблокіроўкі альбо пашырення даступных опцый для Лукашэнкі без змены палітыкі па сутнасці, калі вот выключна на такіх інтарэсах. Але ён ёсць, на жаль, ён ёсць. Ну і коротко, 2 словамі, як ты лічыш, амерыканскі трэк перамоўны будзе працягвацца? Коул прыедзе? Прыедзе, я думаю, што на працягу месяца прыедзе. Дзякуй вялікі. На гэтым я развітваюся з Ігарам. Яшчэ раз наш добры сябра, палітычны аналітык, эксперт міжнароднай аналітычнай сеткі Research Solution Ігор Тышкевіч быў у нас у эфіры. Подписывайтеся на YouTube канал Ігора, на яго сацыяльныя сеткі, не забываюся пра YouTube канал Еўрарады. Да сустрэчы, Ігор. Жыве Беларусі, слава Украіне. Вечна. Героям слава.